Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і у нас у гасцях палітычны аналітык інфармацыйнага агентства Позірк Александр Класкоўскі. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день. Дзякую, што далучыліся, і адразу, безумоўна, я зраблю такую невялічкую дам інфармацыю, можа быць, рэкламу нават, але з вялікай павагай чытайце спадара Александра Класкоўскага на Позірку, подписывайтеся на яго тэлеграм-канал, заўсёды чытаю сам, адсочваю яго аналітыку, што і вам усім рэкамендую рабіць. Ну і, безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube-канал Еврорадио. Ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. І яшчэ одна такая інфармацыя, ну ці дакладней такі сюрпрыз, які мы падрыхтавалі для гледачоў наших сённяшніх стрымаў. У нас ёсць вось такая выдатная кніга «Норадреналін» Паўла Аношкіна, «Поўдзень». Гэта такая антыутопія, дэтэктыў, псіхалагічны триллер. Так вось, сёння мы разыгрываем по выніку нашага эфірнага дня гэтую кнігу. Хто задасць самае цікавае, самае нечаканае, самае вострае пытанне нашим экспертам цягам дня, адмысловы чалавек будзе адслухваць, глядзець, чытаць, потым выберам, і заўтра мы тому, чье пытанне, на наш погляд, да, можа быць такі такая вось ситуация, что на наш погляд самое цікавае пытанне, гэты глядач атрымае гэтую кнігу с аўтографам аўтара. Так что, калі ласка, можете пачынаць адразу цяпер задаваць пытанне спадару Александру Класкоўскаму. А можа ён сам задасць якое-нибудь пытанне сабе ці мне, ці нашим гледачам, такое, что, скажем, вах, молодец, не толькі аналізаваць, але і фармуляваць пытанні умее, і паедзе кніжка спадару Александру. Але що можа быць? Спадар Александр, давайте пачнем з сённяшніх навінаў. Сёння Украіна адзначае нацыянальнае свята, з якім яго павіншавалі і Святлана Ціхановская, і Лукашенко. Так вось, Лукашенко па сваёй традыцыі, завядзёнцы, калі тычыцца справа, як называюць, несяброўскай краіны, звяртаецца не да кіраўніка краіны, а да народа гэтай краіны. Так і гэтым разам ён звярнуўся да народа Украіны, павіншаваў іх са святам і сказаў, што ну мы ж некалі вот ізноўку вернемся до добрасуседскіх адносінаў, наладзім сувязі, адновім сувязі, ўсё у нас будзе добра, бо мы прашлі праз столькі выпрабаванняў разам. Відаць, асабліва ў 22-м годзе, у лютым гэта. І вось давайте з гэтага пачнем. Вот вам не падаецца, што у дадзеным выпадку цынізм Лукашэнкі пераўзышоў нават звыклы яго ўзровень цынізму? Ну, тут цяжка і ў якіх адзінках вымяраць. Факт тое, што цынізму ў яго дастаткова не бракуе, скажем так. Што тычыцца Украіны, так, вы тут слушна заўважылі, што ён, як і ў іншых выпадках, калі звяртаецца, віншуе з нагоды святаў нейкія краіны, то падкрэслена да народаў. Гэта яшчэ такая савецкая ў яго школа, бо тады заўжды савецкая прапаганда адрознівала, казала, што ёсць антынародныя рэжымы, і ёсць народ, які вось трымаецца іншых меркаванняў, але яму не даюць выказацца. Ну, гэта ўсё ж такі не пра Украіну і не пра іншыя дэмакратычныя дзяржавы, таму што там ёсць магчымасць абіраць лідараў. Ну, іншая рэч, што ва Ўкраіне ва ўмовах вайны цяпер выбары адкладзеныя, але па-ранейшаму рэйтынг Зеленскага там дастаткова высокі, і там ёсць канкурэнцыя, між іншым, там, і мы ведаем, што цяпер ёсць некалькі яркіх фігур, якія могуць на гэтых выбарах і паканкураваць з Зеленскім. І ў кожным разе ўжо украінская гісторыя засведчыла неаднойчы, што калі нейкі ўрад, нейкі кіраўнік народу не падабаўся, то там выходзілі на Майдан, і там надта забранзавець не давалі ніводнаму кіраўніку. Так што гэта ўсё такая прапагандысцкая гульня, калі вяртацца да гэтага віншавання Лукашэнкі. Нічога болей.
Ну, а яшчэ один момант хотел бы я дадаць, что ўсё ж таки при ўсім пры тым, пры ўсёй рытуальнасці гэтага звароту у Лукашэнкі ёсць, сядзяць у галаве думкі про тое, что неяк трэба уплішчыцца ў гэты працэс мірнага урэгулявання ва ўкраіне, ну а потым і у пасляваенную адбудову, потому что там вялікі будзе фронт работ, і Лукашенко напэўна мяркуе, што можа вось гэта сяброўства з людзьмі Трампа яму дапаможа, таму што Лукашенко уключили, сам ён дакладней пабег у эту Раду міру трампаўскую, а Рада міра, яе адна з місій, як Трамп тлумачыў, гэта пасляваеннае аднаўленне спачатку ў Газе, а потым відавочна і ва ўкраіне. І вось пад гэту марку хоча, напэўна, і падладзіцца Лукашенко. Таму ён стаў значна болей лагоднейшы, да таго ж Зеленска. Ну, там яшчэ і той чыннік падзейнічаў, што гэты кіраўнік дронавых войскаў украінскіх просто адкрытым тэкстам сказаў, што ёсць цэлі ў Беларусі, так што гэта можа болей прыструніла Лукашенку. Ну але факт тое, што вось такога кшталту планы у яго ёсць, і таму ён зноў хоча зарысавацца, так бы мовіць, сябрам Украіны. Ось акурат такі як працяг тэмы, што хоча упісацца у супрацу з Украінай, у аднаўленні яе і гэтак далей. Такое пытанне нібыта з падколкай ці ад глядачкі пад нікам Рэпа Хрунберг, якая піша: задаю пытанне, як Лукашенко можа супрацоўнічаць з Кіевам, калі ў Кіеве ворагі Расіі, саюзнай дзяржавы? Ну, па-першае, так ці іначай з ворагамі таксама давядзецца замірыцца, таму што ні Москва, ні Кіеў не адмаўляюць жа таго, што яны хочуць у рэшце рэшта ў міру. Іншая рэч, на якіх умовах, і пакуль што агульнай мовы і нейкіх пунктаў судатыкнення ў гэтым перамоўным працэсе яны не знаходзяць. І скончыцца вайна, ведаеце, тут іначай зусім будзе выбудоўвацца ўся сістэма дачыненняў міжнародных у Еўропе, таму што і з Расіяй неяк, па-першае, Москва тады запатрабуе, каб яе знялі санкцыі, з Беларусі адпаведна таксама тыя санкцыі, якія менавіта за вайну ўведзеныя, напэўна, будуць скасоўвацца, і гэта ўжо будзе ствараць грунт для нейкай супрацы на кантыненце. Ну і потым украінцы, так, яны сёння кажуць, што ніякі мы там калій не будзем перавальваць, колькі б там лістоў Дзярждэп нам не пісаў, і Лукашэнку будзем прыцягваць да крымінальнай адказнасці. Ну але тут у пэўнай ступені гэта можа быць такое менавіта падвышэнне ставак, гэта звычайны прыём, каб потым у пасляваенны час з такіх вось пазіцый пачынаць болей выгадны нейкі торг. Усё ж такі украінцы гэта таксама нацыя прагматычная дастаткова, і я думаю, што скончыцца вайна, пакрысе ўлягуцца вось гэтыя жарсці, і таму пэўны ўзровень супрацы з Беларусю ён зусім не выключаны, таму што калі успомніць, як было да вайны, дык Украіна, здаецца, трэцім па велічыні замежнагандлёвым партнёрам была, прычым з вялікім профіцытам гандлявала Беларусь, гнала туды і нафтапрадукты, і бітум, і сельгаспадарчую тэхніку і гэтак далей. Таму магчымыя варыянты, і таму Лукашенко ўжо стараецца падладжвацца так, каб ўсё ж такі, тым болей, вось мы ўжо згадалі пра выбары, скончыцца вайна, пройдуць выбары, і не выключана, што да ўлады прыйдзе іншая кіроўная каманда. Гэта ж не Беларусь, дзе ўжо там 34 гады ці колькі сядзіць Лукашенко, 32, ну але таксама ўжо да чорта, і нават болей. Так што, а іншая кіроўная каманда, яна можа ўзяць трошкі іншы курсы ў дачыненні да афіцыйнага Мінску. Ну, пакуль гэта ўсё віламі па вадзе, таму што мы не ведаем, калі і на якіх умовах скончыцца гэтая вайна. Але тое, што Лукашенко хоча неяк акуратна дыстанцыявацца ад Пуціна і паказаць, што я не такі крыважэрны, я ніякі не імперыяліст, гэта відавочна.
Дарэчы, калі ўжо ўзгадалі тэму скончыцца вайна, і сёння была інфармацыя пра новыя склады, але цяпер ужо Азона, да якіх прыляцелі, як пішуць ва ўкраінскіх пабліках, невядомыя, але дужа пазітыўныя дроны. Дык вось, як вы лічыце, вось гэтым знішчэннем лагістычных хабаў, спачатку Валберес, зараз Азона, ці атрымаецца прымусіць да мира Москву и Путина? Ну, конечно, гэта мяняе настроі у расійскім грамадстве, безумоўна. Калі раней гэта так званая спецыяльная военная аперацыя была нечым далёкім, вось як раней там гэта ў Сірыі канфлікты і гэтак далей, недзе ў Афрыцы там Прыгожин займаўся нейкімі такімі справамі. І гэта не тычылася жыхароў самой России, асабліва вялікіх гарадоў, Москва, там Петербург, яны жылі сваім гэтым забяспечаным шыкоўным жыццём з рэстаранамі, там з рознымі шоу і гэтак далей. То цяпер не толькі да рэгіёнаў, але і да Москвы сталі далятаць гэтыя дроны. Гэта, безумоўна, стварае дыскамфорт, як і адсутнасць паліва, напрыклад, гэтыя чэргі, як тое, што прападае інтэрнэт там раз за разам. То бок, украінцы вывелі значную частку расійскага грамадства з зоны камфорту, скажем так. І даходзяць звесткі пра тое, што і эліты, атачэнне нават Пуціна, що болей пачынае, ну, між сабой, канешне, не голасна, але іншым разам і голасна былі заявы некаторых даволі відных персонаў, дзе яны давалі зразумець, што трэба неяк канчаць з гэтай вайной. І Пуцін, магчыма, баіцца нейкай змовы, таму што ў расійскай гісторыі неаднойчы было, што знаходзілася там нейкая табакерка для неўпадабанага цара. Так што там сітуацыя такая дастаткова напружаная. Але зноў жа пытанне пра тое, наколькі расійскі народ, калі ён нават нечым не задаволены, можа выказаць гэтае меркаванне. Мы ж бачым, вось набліжаюцца выбары ў расійскую дзяржаўную думу, там Яблык адзіная была партыя, якая так вельмі асцярожна выказвалася ў антываенным духу, яе проста зрэзалі, знялі з выбараў. Таму праз электаральную кампанію выказаць сваё незадавальненне расіянам практычна немагчыма. Ну і потым пры ўсім гэтым дыскамфорце, ведаеце, не тое, што ўсе там у России становятся праціўнікамі войны, такими пацифистами і скіроўваюць гнев на Кремль. До Кремля такая даволі прыкметная частка гэтых турбопатрыётаў скіроўвае іншыя заклікі. Колькі можна цацкацца з гэтай Украінай, трэба даўно ўжо ядзеркай бамбануць і такім чынам вырашыць пытанне. Так што гэтыя працэсы у расійскім грамадстве пад уплывам усё болей гэтых дальнабойных санкцый, якіх называе Зеленскі, тут эфект неадназначны. І думаць, яшчэ раз я падкрэслю, што заўтра ўсе расейцы стануць такімі пацыфістамі і пачнуць каціць бочкі на Пуціна, я б тут не спяшаўся такую выснову рабіць. Яшчэ раз нагадаю усім нашим слухачам і гледачам, што аўтар лепшага пытання, які будзе зададзены нашим экспертам, гасцям цягам усяго нашага сённяшняга эфірнага дня, атрымае у якасці падарунка ўзнагароды кнігу, якая выйшла ў выдавецтве Гутенберг Яўгена Анашкіна «Норадреналін», такі антыутопія, дэтэктыў, псіхалагічны трылер з аўтографам аўтара. Так што, калі ласка, задавайце свае пытанні, мы будзем выбіраць і заўтра абвесцім пераможцу. Пра дальнабойныя дроны. У чарговы раз на мінулым тыдні на тэрыторыю Беларусі заляцеў дрон. БПЛА дакладней, прычым такая сур'ёзная штуковіна,
под назвай бандероль с яго чамусьці расійская бандероль, вось такая бандероль ад Пуціна Лукашенку, можна сказаць, якая лётала у беларускім небе, заляцела даволі глыбока на беларускую тэрыторыю, яго чамусьці не збілі, пакуль яго не скончылася паліва, ён не ўпаў у полі, дзякуй Богу, і не разарваўся. Вся гэтая сітуацыя пра што сведчыць? Ну, зразумела, што не адмыслова яго запусцілі на тэрыторыю Беларусі, але тым не менш, якія пагрозы гэта стварае? Мірнае беларускае неба ўсё? Я хотел бы зазначить, что не одна бандероль прилетела. Это вось покручастый полет одной из них описывался так подробязно, вось вы пераказали. А увогуле украинские мониторинговые ресурсы ствярджаюць, что 12 аж бандероляў залетело в той день у беларускую паветраную прастору. І па тых жа звестках з аэрадрома, вайсковага аэрадрома ў Баранавічах узнімаліся знішчальнікі Су-30, але паведамленняў і прыкметаў таго, што збілі хоць адзін з гэтых дронаў, няма. То бок, першая выснова, якую можна зрабіць, а гэта, дарэчы, рэактыўныя дроны, вельмі такія прасунутыя, так бы мовіць, мадэрнізаваныя, і іх і украінцам вельмі цяжка збіваць, няма амаль што адпаведных сродкаў. Дык вось, гэта, акрамя ўсё іншае, на мой погляд, сведчыць, што беларуская супрацьпаветраная абарона да такога роду выклікаў не гатовая. І я думаю, што той самы Лукашенко і ягоныя генералы ў галаве пралічваюць, што а калі мы разгневаем украінцаў і палятуць з іх боку дроны, то тут будзе ўсё, капец, тушы святло. І вось як мы ўжо з вами адзначалі, Лукашенко стаў болей рахманы, і заўважце ягоныя генералы, і міністр Хрэнін, і іншыя там, Лукянович, здаецца, камандуючы военно-паветранымі сіламі, недавно сказаў, што не, ўжо ніякай там вялікай актыўнасці НАТО вакол няма, ніякіх небяспекаў па перыметры няма. Раней яны ўсё казалі, у тым духу выказваліся, што вось там ляскаюць гусеніцамі, зубамі шчоўкаюць, вось-вось нападуць. А цяпер, бачыце, сталі ўжо такімі пацыфістамі беларускія генералы, таму што яны выдатна разумеюць, што калі пачнецца сапраўдная калатнеча, то іх разнясуць у пух імгненна. Украінцы з іх вайсковым досведам і удасканаленымі дронамі. Так што тут няма ліха без добра, так бы мовіць. Ну так, да, але вось наколькі ці прыбліжае гэтае ліха тое, што не толькі беларускія прадпрыемствы сотнямі працуюць на расійскую ваенку, але і тыя ж самыя вось разбомбленыя лагістычныя хабы Вальберес, а у хуткім часе можа і Азон спрабуюць перабрацца ў Беларусь. Вот под Мінскам будуецца, ёсць нібыта планы і будоўлі ў іншых рэгіёнах беларускіх, там можа Віцебскай обласці ці яшчэ што-небудзь, і глядзіш под заявамі пра тое, што ну Беларусь-то не палятуць, гэта атакаваць не будуць, і зноўку займуцца сваёй справай, там абыходам санкцый, пастаўкам всё для СВО і гэтак далей. Але вот факт гэтага, наколькі вот все ж таки ён можа стаць, што это будзе апошняй кропляй для украінцаў? Па-першае, наколькі мне вядома, ўсё ж такі маштабы будаўніцтва адпаведных вось гэтых складаў, лагістычных цэнтраў Беларусі не такія вялікія, каб вырашыць праблему. У Расіі там на вялікай тэрыторыі цыклапічнага памеру гэтыя склады. У Беларусі проста няма магчымасці і месца, напэўна, не будзе столькі, каб у нейкі адносна кароткі тэрмін адбудаваць адпаведную інфраструктуру. Гэта па-першае. Па-другое, ўсё ж гэта будуецца, і тут зноў ёсць момант такі, што парадаксальным чынам на вайне Лукашенко, ягоны рэжым выйграюць. Каму вайна, каму маць родна, то бок нешта на гэтым можна будзе падзарабіць. Ну і трэці момант, я думаю, што ўсё ж такі, паколькі ёсць кантакты негалосныя паміж Кіевам і Менскам, і абодва бакі гэта, у прынцыпе, не утойваюць
Ну, сутнасць яны не пераказваюць, але і Лукашенко казаў, што ад Зеленска да яго людзі прыязджаюць, і украінскія спікеры кажуць, што на ўзроўні спецслужбаў падтрымліваецца гэты контакт. Я думаю, ёсць пэўныя негалосныя дамоўленасці, пакуль Лукашенко не пяройдзе нейкія чырвоныя рысы ва ўяўленні украінцаў, то ўсё ж такі удараў па Беларусі не будзе. Але гэтыя рысы, напэўна, абмаляваныя, Лукашэнку даведзеныя яны, і ён, я думаю, будзе старацца ўсё ж такі іх не перакрочваць. Ну і давайте зараз, спадар Александр, перайдзем да таксама вельмі гучнай тэмы апошніх дзён, якую абмяркоўвалі і ў сацыяльных сетках, і ў СМІ, і вы у сябе на сваёй старонцы на позірку адмысловы матэрыял з гэтай нагоды напісалі. Гэта інтэрв'ю Джона Коула для выдання Нью-Йорк Таймс, дзе ён расказаў і пра свае адносіны з Лукашэнкам, і про тое, як ён здабываў яго прыхільнасць, і ўжо гэтую даўнюю гісторыю пра вылітую пад стол гарэлку. Ну і самае галоўнае, тое, што прагучала ў апошнім абзацы, што ён чакае бліжэйшым часам вызвалення вялікай групы палітвязняў. Ваша рэакцыя, ваша ацэнка, ваш аналіз гэтага інтэрв'ю, гэтых словаў Коула? Ну, само гэта інтэрв'ю я прачытаў і мяркую, што разлічана найперш на амерыканскую аўдыторыю, каб Коул паказаў сябе такім эфектным перамоўшчыкам. І ведаеце, трошки, ну, па-першае, ён троліць Лукашэнку, іранізуе над ім, і я думаю, што гэта робіцца наўмысна, каб падгуляць вось такой маладасведчанай амерыканскай аўдыторыі. Для іх Беларусь гэта нешта далёкае, гэта нешта падобнае на Расію мусіць. Таму у гэтым пераказе Коула фігуруе тое, як яны п'юць гарэлку з Лукашэнкам, як там усялякія грубыя анекдоты расказваюць адзін аднаму, і, маўляў, вось праз гэта мы знайшлі агульную мову. То бок, вось такая гісторыя ў духу некаторых там галівудскіх стэрэатыпаў пра Расію, пра ўсходніх славянаў. Я думаю, што гэта разлічана на чытэльнасць матэрыялу, а насамрэч Коул, канешне, як хітры дыпламат, хітры стары юрыст, ён не хоча выносіць на публіку нейкія закулісныя рэчы, і насамрэч усё не так проста, што прыехаў, напаіў Лукашэнку, там запанкі яму, як нейкаму правадыру афрыканскага племені першабытнага прывёз, і той ужо адразу пачынае пачкамі выпускаць палітвязняў. Я думаю, што Лукашенко, там, колькі б ён тостаў не ўзняў, ён цвярозага розуму не страчваў у тым плане, што трэба таргавацца максімальна жорстка, трэба выгандлёўваць для сябе санкцыі. Мы ведаем, што ён дастаткова паспяхова гэта ўсё робіць. І я думаю, што вось важна падкрэсліць, што цяпер жа затармазіўся гэты працэс. Раней Коул прыязджаў раз на квартал прыблізна, і з кожным разам усё большыя групы палітвязняў выходзілі на свабоду. А цяпер вось з сакавіка перапынак, паўза зацягнулася. Відавочна, што торг стаў асабліва такім вязкім. Ну і гэта зразумела, бо Коул мінулым разам ён 250 чалавек вызваліў, цяпер ён хоча як мінімум не меншую групу, а можа і большую. Тут яшчэ я хочу сказаць, што яго прыспешвае час, таму што у яго ўвосень, ці ў кастрычніку, ці ў лістападзе сканчаецца гэты гадавы ягоны мандат. Там жа Дональд Трамп просто сваім рашэннем яго прызначыў, і гэта цягам года можа быць, а далей трэба, каб Кангрэс, ну я спрошчана, але Кангрэс павінен яму або даць дазвол выпісаць адпаведны мандат, або тады ўсё, яго місія сканчаецца. А тут выбары ў Кангрэс будуць прамежкавыя, невядома, які там расклад сіл. Карацей, Коулу лепей там недзе да кастрычніка, лістапада гэтае пытанне вырашыць. Таму ён у гэтым інтэрв'ю падкрэслівае, што вось чакае неўзабаве вызвалення групы палітвязняў. І гэта б можна было палічыць нейкім рытуальным ягоным тэзісам, таму што ў сацыяльных сетках ён раз за разам таксама піша, што працэс працягваецца, будуць новыя вызваленні, і тут невядома, наколькі гэта адпавядае рэчаіснасці, але для мяне тут важна, што пры канцы ліпеня
Лукашенко правёў такую паказальную сустрэчу з дыпламатам Валянцінам Рыбаковым, які адказвае за гэты амерыканскі кірунак. І вось на гэтай сустрэчы Лукашенко так падкрэслена, гучна казаў, што ў нас някепскія перспектывы, потым Рыбакоў там раздаваў інтэрв'ю дзяржаўнай прэсе і таксама казаў, што я ж кантактую рэгулярна з амерыканцамі ў гэтых пытаннях, павязу вось нейкі пакет ад Лукашэнкі з адказам на новыя амерыканскія прапановы і што, магчыма, Коул прыедзе ў Мінск. Карацей кажучы, вось такі піяраўскі залп, каб паказаць усё ж такі, што мы зацікаўлены, Мінск я маю на ўвазе, Мінск зацікаўлены ў працягу гэтага дыялогу, што і сапраўды гэта для Лукашэнкі важна. Таму Коул над ім пасміхаецца, ведаючы, што Лукашенко сабе такога тону ў адказ не можа дазволіць, таму што для Лукашэнкі працягваць гэтага дыялогу важнейшы, чым для Вашынгтона. Ну, тут можна доўга гаварыць, ці дасягне Америка, команда Трампа вось сваіх гэтых мэтаў, калі вяртацца да інтэрв'ю Нью-Йорк Таймс, то там Коул кажа, у мяне дзве задачы: выцягнуць палітвязняў і каб Беларусь пайшла ў бок там цывілізаванага, у бок сям'і народаў, так у гэтым матэрыяле. Ну, то бок дэмакратычнай сям'і народаў, натуральна, маецца на ўвазе. Ну, наконт палітвязняў на пэўных умовах Лукашенко, канешне, можа выпусціць новыя партыі, але вось каб... Ён жа некалі сказаў даўно, Лукашенко, што я свой народ за цывілізованым светам не павяду. І трэба сказаць, што ён сваё слова трымае ў гэтым плане, на жаль. Таму думаць, што выпіўшы гарэлкі з Коулам, атрымаўшы гэтыя запінкі, нават запчасткі для свайго Боінга і нейкія іншыя пернікі з Вашынгтону, што Лукашенко перакуецца і стане прыхільнікам дэмакратычных перамен. Прычым пры тым ён разумее, што размякчаць сваю сістэму гэта небяспечна, каб не паўтарыўся 20-й год. Вось ізноў мы вяртаемся да таго, чаму буксуюць гэтыя перамовы, таму што амерыканцы ўсё ж такі з падачы дэмакратычных сілаў пачалі настойваць, каб спыняліся рэпрэсіі, а не проста выпіхвалі з краіны гэтых праціўнікаў рэжыму. І гэта вось, я думаю, што для Лукашэнкі вялікая загваздка. Таму такі ідзе цяжкі торг. Дарэчы, вельмі цікавае абмеркаванне, на мой погляд, было у Фейсбуку пад вашым допісам і вашым артыкулам з гэтай нагоды. І вось вы на пачатку сказалі, што гэта такі зварот, ну, как бы скіраваны гэты матэрыял найперш для амерыканскага чытача, да амерыканскай публікі. Амерыканскі эксперт, аматар Лукашэнкі і аўтар кнігі пра яго Григорий Иоффе пришел с комментариями, и я зацитую: «Это не столько игра на стереотипных представлениях большинства американцев о России, сколько игра на вымученно стереотипных представлениях белорусской оппозиции о Лукашенко. По всей видимости, Коулу посоветовали пиарить свои контакты с ним именно так, как этого от него ждут или якобы ждут». Вот я зрабіў выснову вось з допіса Іоффе, што ён лічыць, што гэта скіравана для беларусаў, для беларускай апозіцыі, для дэмсілаў, каб вот ім нешта прадэманстраваць. Ці я не так разумеў пасыл Іоффе, ці ўсё ж таки у вас несупадзенне з ім бачаннем, куды гэта скіравана інтэрв'ю Коула, надрукаванае у выданні Нью-Йорк Таймс? Ну, я нагадаю, што і спадар Іоффе жыве ў Амерыцы, таму ён тут хацеў паказаць сябе знаўцам тэмы, відаць, але падазраю, што ён не вельмі добра ведае пра кантакты дэмакратычнай апазіцыі беларускай з камандай Трампа. Іншая рэч, што гэтыя кантакты не надта афішуюцца, каб не дражніць Лукашэнку, кажуць, што ён вельмі абвострана гэта ўспрымае, што, як ён кажа, гэтыя збеглыя там нашэптваюць на вуха нешта Коулу. І нават публічна ў яго прарывалася некалькі разоў гэта, але такія кантакты ёсць, і з амерыканцамі працуюць людзі, якія добра падкаваныя ва ўсіх міжнародных пытаннях і ведаюць, як аблуплена Лукашэнку. Таму думаць, што байкамі пра гарэлку можна неяк пераканаць вось гэтых прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сіл, што Лукашенко такі прымітыўны. Уже яны на сваёй скуры, так бы мовіць,
адчулі і неаднойчы адчулі, што гэта хітры чалавек, гэта падступны чалавек, што ён пляце іншым разам вельмі такія камбінацыі складаныя, што ён умее праслізваць паміж кропелькамі, выкручвацца з самых, здавалася, безвыходных сітуацый. Таму я не думаю, што у палітычных праціўнікаў Лукашэнкі, я маю на ўвазе лідараў апазіцыі, нейкае спрошчанае, прымітыўнае уяўленне пра гэтага аўтакрата. Яны выдатна разумеюць, якая цяжкая задача супрацьстаяць такому рэжыму, які ўжо за шмат гадоў замацярэў, забранзавеў і скалупнуць яго нават 20-й год, бачыце, пры ўсім маштабе, тады не ўдалося. Ну, а цяпер вось ва ўмовах рэакцыі наадварот выглядае, што ён, канешне, жорсткімі метадамі, але зацэментаваў на нейкі час гэтую сістэму. Таму не думаю, што у беларускай апазіцыі на гэты конт пануюць нейкія такія шапка-закідальніцкія настроі. І ўсё ж таки, гаспадар Александр, я вярнуся да апошняга абзаца, дакладней да вось гэтай сказы, які прыцягнуў шмат увагі і шмат надзеяў і зноўку спарадзіў у беларусаў пра ось хуткае вызваленне вялікай групы вязняў. Александр Пашкевич напісаў, ось вы слушна заўважылі, што такое гэтые как бы візітаў кола не было з сярэдзіны, здаецца, вясны ці нават сакавіка. Так, з сакавіка не было. І вось Пашкевич піш, а да сённяшняга дня Коул ужо не адзін раз выказваўся там коротко, не коротко на тэму того, што да хутка прыеду, працэс працягваецца, вызваленні будуць і гэтак далей. І Пашкевич піша, по-моему, там надта ўжо рытуальна сказана пра гэтае хуткае вызваленне яшчэ адной групы узнікаў рэжыма, каб надаваць яму вельмі шмат увагі. Я ўсё ж таки, ці сапраўды гэта ізноў такі рытуальны паўтор, таму што чалавек гэтым займаецца, яму трэба паказаць, што працэс ідзе, працэс не спынены, нешта будзе, але насамрэч нічога асабліва няма, і таму рытуал, ці ўсё ж таки не? Я думаю, што гэта не рытуальная заява. Адна рэч, калі там у сацыяльных сетках у сваім акаунце, калі звяртаюцца да Коула, там нейкія сваякі беларускіх палітвязняў, ці будуць новыя вызваленні, ён адказвае так. Гэта можна толькі такім жэстам ветлівасці можа патлумачыць. Не скажаш ён, што не чакайце, нічога не будзе. Але ад гэтага інтэрв'ю ён мог бы адмовіцца. Яго ж пад пісталетам не прымушалі даваць гэтае інтэрв'ю і рабіць такія заявы. І такого кшталту вялікія публікацыі яны выпадкова наўрад ці робяцца. Гэта значыць, што, на мой погляд, саспявае пэўны этап, і да такіх дэкларацыяў Коул палічыў, што ён ужо гатовы, бо гэта будуць не пустыя дэкларацыі. Зноў жа я хочу падкрэсліць тое, пра што я ўжо казаў, што у яго ўжо хутка скончваецца мандат, яму трэба ўсё ж таки паказаць, гэта справа гонару, гэта стары юрыст, які неаднойчы выцягваў Дональда Трампа з цяжкіх сітуацый. Трамп яму давярае, Трамп дэлегаваў яму вось гэту працу на беларускім кірунку, і праваліць яе гэта, сорам, я думаю. Таму гэта не рытуальныя заявы, а гэта ўсё ж таки, на мой погляд, сімптом таго, што працэс працягваецца, і вызваленні гэтыя з вялікай імавернасцю ўсё ж таки будуць. І Лукашенко б таксама, калі б ён сустракаўся з Рыбаковым, і там даклад Рыбакова быў у духу «Усё прапала, шэф», як у тым старым фільме, гэта б не выносілі на публіку. А тут яны раструбілі пра тое, што трэк працягваецца, гэта такі сігналы тым жа амерыканцам, што не думайце, мы тут, канешне, упіраемся, хочам урваць болей, але ў прынцыпе мы зацікаўленыя, трэба працягваць. Так што, вось, канешне, гэта пры закрытасці палітыкі паміж Мінскам і Вашынгтонам мы у пэўнай ступені спекулюем, гэта безумоўна, па нейкіх прыкметах, як некалі крэмлянолагі, хто там на маўзалею, якім парадку стаіць, і з гэта рабілі нейкія свае аналітычныя высновы. Ўсё ж такі у сённяшнім свеце болей інфармацыі, у тым ліку
Я маю пэўную інфармацыю і ад прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, якія у курсе справы, скажем так, і яны пацвярджаюць тое, што гэты працэс працягваецца і імавернасць новых вызваленняў яна даволі высокая. Адметна, што у каментары прыйшоў і Валерый Кавалеўскі, які сказаў, што ЗША адзіныя, хто працуюць над вызваленнем і робяць гэта вынікова. Такія папрокі ў рытуальнасці палітычных дэкларацый варта дасылаць у Брусэль і іншым, хто заяўляе пра прыярытэт вызвалення і на гэтым спыняецца. І я б тут не попрасіў вас каментаваць выказванне Кавалеўскага, а прааналізаваць, наколькі рэальна ўсё ж такі, што Брусэль, Еўрасоюз, Еўропа ўвогуле далучацца да працэсу, які вядзе Вашынгтон. Вызвалення палітвязняў, увогуле можа быць змены стратэгіі да спробы там неяк так, ну скажем так, і по-іншаму пачаць размаўляць з Лукашэнкам, пачаць дамаўляцца і гэтак далей. Ці магчыма гэта ось у звязку у фарватары стратэгіі ЗША? Калі казаць коротко, я думаю, што гэта малаімаверна, ва ўсякім разе да сканчэння вайны, актыўнай фазы вайны паміж Расіяй і Украінай. Мой асабісты погляд палягае на тым, што ўсё ж такі Еўропе не стае гнуткасці. І для тамтэйшых чыноўнікаў у Брусэлі прасцей ісці нейкім шаблонным шляхам, не рызыкаваць, бо ўжо колькі разоў спрабавалі з гэтым рэжымам зварыць кашу, нічога не атрымлівалася. Лукашенко заўжды ў крытычныя моманты выбіраў рэпрэсіі, натуральна, каб сваю ўладу захаваць. Але і ў сённяшняй сітуацыі, я ўжо у адной з вашых перадач згадваў, ёсць распрацаваная беларускімі экспертамі такая стратэгія абмежаванай дээскалацыі. Тое, што можна зрабіць нават у сённяшніх умовах, і гэта, на жаль, не робіцца. Тут можна прывесці прыклад, маўляў, што гэта такое. Возьмем польскі кірунак. Былі на нажах з Варшавай, Мінск на нажах з Варшавай, потым нейкія закулісныя адбыліся перамовы, мы гадалі, чаму гэта палякі два пераходы адкрылі раптам, а аказалася потым, што гэта было зроблена авансам, таму што праз некаторы час выйшаў у прыватнасці на свабоду Анджэй Пачобут, вельмі важная для палякаў фігура. І глядзіце, цяпер на польскую мяжу гэтых мігранцкіх атакаў амаль што няма. Усё на бедную Латвію перамясцілася. Так што вось гэта я прывёў прыклад такой абмежаванай дээскалацыі на адным з кірункаў. Тое ж самае можна было б зрабіць і на іншых. Але я думаю, што цяпер для тых жа літоўцаў, для тых жа латышоў на першым плане пытанні бяспекі. Тым болей, што гэта невялікія краіны, Польша, яна болей магутная ў вайсковым сэнсе, нашмат болей магутная, яна мадэрнізуе крута сваю армію і пачуваецца, можа, спакайней. А што тычыцца невялікай Літвы, то натуральна, што там у палітыкаў пераважае гэтая логіка секьюрытызацыі. І там ужо не глядзяць на нюансы, не глядзяць, мы ведаем, што шмат такіх кейсаў, калі там і адмаўляюць у абароне, і увогуле мы бачым, што стаўленне да беларусаў, скажам шчыра, пагоршылася. Але гледзячы вачыма маленькай нацыі, у якой такі траўматычны гістарычны досвед, можна зразумець, ім просто страшна шырэй адчыняць, так бы мовіць, дзверы, тут цягнікі запускаць і гэтак далей. Так што, на жаль, вайна, змрочны цень вайны, ён вісіць і над усім комплексам дачыненняў паміж Мінскам і заходняй Еўропай. Таму шмат што будзе залежыць ад зменаў на гэтым расійска-украінскім фронце. Калі ўсё ж такі справа пойдзе да замірэння, то я думаю, што і ў Еўропы узнікне болей падстаў для таго, каб пераглядаць сваю палітыку ў дачыненні да афіцыйнага Мінска. І мы ведаем, што зандаж ідзе, нават у афіцыйных паведамленнях праслізвае, што эмісары з тых ці іншых заходніх краін бываюць у Мінску, і неафіцыйныя ёсць звесткі пра гэта. Так што нейкі матэрыял збіраецца, нейкія высновы робяцца, але зноў жа тут пытанне ў тым, наколькі гатовы на нейкія кампрамісы, на нейкія саступкі ісці афіцыйны Мінск.
Наколькі я ведаю, паводле інсайдерскай інфармацыі, вось гэтыя эмісары ў Мінску сустракаюцца з такой дастаткова цвёрдай пазіцыяй, што давайте аднаўляць гандаль, бізнес, гэта мы тут згодны, калі ласка, расчыняем шырока дзверы. А вось што тычыцца нашай унутранай сітуацыі, правоў чалавека, вы лепей гэта не чапайце, не лезьце. Гэта наше суверэннае права. І, канешне, з такой пазіцыяй спадзявацца на нейкія прарывы на еўрапейскім кірунку, на жаль, не выпадае. Гэта у тым выпадку, калі не ўцягнецца яшчэ глыбей Мінск, дакладней, рэжым не ўцягне Беларусь глыбей яшчэ ў вайну. Зараз скажуць, конечно, што да, рэжым не хоча, беларусы, безумоўна, не хочуць ніякага ўцягнення ў вайну, але, як сказаў Вадзім Мажэйка, не хочучы, але падрыхтоўка да магчымых ваенных дзеянняў адбываецца. Наколькі рэальна ўсё ж такі, што хочучы, не хочучы, але гэта ўцягненне адбудзецца? Я б тут ўсё ж таки алармізмам не займаўся. Па-першае, ўсё ж таки пэўную суб'ектнасць мае і Лукашенко, які відавочна не хоча гэтага ўцягнення. Ну чаму гэта неаднойчы гучала в эфіры, не буду разжоўваць. Глядзіце, тыя ж украінцы, яны ж звярнуліся да Лукашэнкі, выключае рэтрансляторы, хоць гэта расійскія рэтрансляторы. Калі думаць, што гэта марыянетка, дык трэба было б да Пуціна звяртацца, а так усё ж таки Лукашенко пэўную суб'ектнасць у гэтым пытанні выявіў. Таму гэта не варта скідваць з рахункаў таксама. Другі момант палягае ў тым, што Лукашенко, я думаю, Пуціна пераканаў, што лепей мы вам тут будзем нейкія вайсковыя кампаненты пастаўляць, той самы бензін з Мазыра, а так, калі улупяць украінцы, ўсё разнясуць, і ў цябе ні бензіну не будзе, ні электронікі для тваіх там ракет і іншай вайсковай тэхнікі. Ну і хто выйграе? Я думаю, гэты аргумент таксама дзейнічае на Пуціна. Ну і ўрэшце рэштаў, у цяперашнім свеце, калі спадарожнікі бачаць кожны міліметр квадратнай паверхні, падвесці вялікія сілы там для новай атакі на Украіну ці на краіны Балтыі, гэта немагчыма. Гэта запатрабуе тыдняў, а можа і месяцаў, і людзей лішніх няма ў Пуціна, і пакуль што не факт, цяпер вось шмат мусоляць гэтае пытанне пра магчымую мабілізацыю пасля думскіх выбараў, але будзе яна ці не, гэта невядома, таму што вось гэта можа раззлаваць рускіх. Гэта ж ваякі, калі сядзіш з паўлітэркай гарэлкі і глядзіш тэлевізар, як там добра перамагаюць украінцаў, а пайсці на фронт, ведаеце, гэта зусім іншае. Таму я думаю, што пакуль яшчэ, можа, Крэмль не вырашыў гэтае пытанне пра магчымую мабілізацыю. Адпаведна, няма адкуль набраць такі кантынгент, завесці ў Беларусь, каб гэта была такая армія ўварвання, ці ва ўкраінскім кірунку, ці цяпер модна на гэтую тэму спекуляваць на адну з краінаў Балтыі. Ну і на завяршэнне, калі ўжо гэта далі ў загаловак, то не магу не спытацца, і вы, дарэчы, таксама там на пачатку нашай размовы узгадалі пра гэты трампаўскі савет міра, у які ўшчаміўся і бегам пабег туды Лукашенко, але на першае пасяджэнне гэтага савета так і не паехаў. Хтосьці кажуць, Пуцін не адпусціў, хтосьці іншыя чыннікі называе, але набліжаецца нібыта другое пасяджэнне. Ці паедзе, ці можа быть, все ж таки у словах Коула і Трампа таксама прагучала, калі казалі пра запрашэнне і магчымасць сустрэчы з Лукашэнкам, то размова ішла пра наведванне Майамі? Всякое можа быць. Трамп, як мы ведаем, чалавек экстравагантны, ён вось і з Кім Чен Ынам нядаўна абвесціў, што хоча сустрэцца. Таму алергіі на падобнага кшталту персанажа ў яго няма, гэта дакладна. Але я думаю, што вось якраз мы зноў вяртаемся да гэтай магчымай угоды пра выпуск чарговай партыі палітвязняў, таму што калі гэта не адбудзецца, то ніхто Лукашэнку там за акіянам не захоча бачыць. Трэба не з пустымі рукамі ехаць, а трэба ехаць такім чынам, каб для Трампа гэта было як сведчанне трыумфу, што я вось
так бы мовіць, пераканаў гэта дыктатара, ён зрабіў вялікі крок, гэта вялікая моя Трампа перамога і гэтак далей. Забабахаць твіты на гэты конт. Таму тут мяч найперш на баку Лукашэнкі. Што тычыцца Масквы, так, гэта інтрыга, таму што Лукашенко ўжо неяк сказаў, што ён збіраецца на чарговае пасяджэнне гэтага Савета міру, і мінулым разам мы памятаем, як вокрыкі просто былі з Масквы, што там из МЗС і служба знешняй разведкі, здаецца, зрабіла заявы адпаведныя, сэнс якіх быў такі, што лепей ты не рыпайся, не лезь. А гэтым разам, як будзе сказаць, цяжка, і для Лукашэнкі гэта таксама ўжо пэўны выклік. Калі зноў будзе вокрык і ён не паедзе, гэта значыць, ён пацвердзіць вось тое, што пра яго кажуць, і гэта васал, гэта марыянетка, што Пуцін тут тузае за нітачкі. Так што гэта інтрыга. Я не бяруся тут прагназаваць, але ўсё ж такі, мне здаецца, гэта той выпадак, калі Лукашенко можа трошки ўперціся і праявіць самастойнасць, бо для яго ўсё ж такі гэта вельмі важна. Амерыканскі трэк, вось гэтая перспектыва легітымацыі, адмены рэшты санкцый. Ну і ён, я думаю, не страчвае надзеі ў нейкай ступені яшчэ і праціснуць Еўропу з дапамогай Вашынгтона. Таму што тыя ж літоўцы кажуць, што вось да конца лютага наступнага года санкцыі дзейнічаюць еўразвязу, і мы тут нічога не можам зрабіць. Ну, але ўжо той люты наступнага года не так далёка, і хто яго ведае, як складуцца абставіны да таго часу. Так што ёсць цэлы веер нейкіх хацелак у Лукашэнкі. Я думаю, гэта ж унікальны шанс у яго, гэты амерыканскі трэк. Это просто фантастыка, і так просто выпусціць з рук гэта ён, я думаю, не захоча. Ну так, слушна заўважалі вы, што ўсё ж таки выдатна разумее і Коул, да і ў Мінску, што гэтыя перамовы больш важныя для Лукашэнкі, чым для Вашынгтона. І таму ўсё ж таки спадзяемся, што вось гэтая упёртасць рэжыма, яна не прывядзе да таго, што гэты перамоўны трэк скончыцца, будзе скасаваны і спыняцца вызваленне. Дзякую, вялікі спадар Александр. Ну, а я нагадаю ўсім нашим слухачам і гледачам, што па выніку сённяшняга эфірнага дня мы, выбраўшы самае лепшае, самае вострае, самае арыгінальнае пытанне да нашых экспертаў, аўтару гэтага пытання падарым кнігу выдавецтва Гутенберг «Норадреналін. Поўдзень. Фантастыка, антыутопія, псіхалагічны трылер» з аўтографам аўтара. Так што старайцеся, і, калі ласка, ўсё ж таки не пішыце свае стандартныя пытанні. Такое адчуванне, што некаторыя гледачы карыстаюцца Ctrl-C, Ctrl-V, пераносячы адны і тыя ж пытанні з эфіра ў эфір, не гледзячы на тое, хто у нас у гасцях, які эксперт. Таму, калі ласка, арыгінальнасць і вастрыня. А я дзякую спадару Александру Класкоўскаму. Нагадваю ўсім, подписывайтеся на яго тэлеграм-канал і чытайце яго артыкулы на Позірку. Палітычны аналітык інфармацыйнага агентства Позірк Александр Класкоўскі быў з намі. Да сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякую, усяго найлепшае.